У Беларусі вядома адно месца, дзе жывуць гіганцкія вячэрніцы. Гэта балота Стары Жадзін у аднайменным заказніку. Гэта ў Лельчыцкім раёне на мяжы Гомельскай і Берасцейскай абласцей. Каб туды дабрацца, трэба ехаць 5 гадзін на машыне з Менску да вёскі Букчы, потым 2 гадзіны ў кузаве ГАЗ-66 і мы даязджаем да лягера на Старым Жадзіне. Тут ужо тыдзень жывуць навукоўцы з Акадэміі навук, аховы птушак бацькаўшчыны і валянтэры. Як тлумачыць на месцы Віктор Фянчук, заховы птушак бацькаўшчыны, такая цяжкадаступная для людзей тэрыторыя пасуе, каб тут сяліліся кажаны. Гэты лагер уже праводзіцца на 4-й год, і мы тут вывучаем аднаго з цікавейшых відаў кажаноў Беларусі і Еўропы, гэта гіганцкая вячэрніца. Самая важная праца пачынаецца з надыходам цемры. Кажаны ў дзень спяць і толькі ўвечары выпаўзаюць з дуплаў і пачынаюць паляваць, лётаць на вадапой на балоты. Сеткі ставяцца акурат каля адкрытай вады. Па чарзе навукоўцы і валянтэры дзяжураць у лодцы да 2-й ці 3-й гадзіны начы. Як толькі кажан трапляе ў сетку, яго вымаюць і кладуць у тканы мяшэчак. Гіганцкія вячэрніцы неймаверна рэдкія кажаны, і іх цяжка пабачыць з першага разу. Гіганцкая вячэрніца – самы вялікі від кажаноў у Еўропе. Размах крылаў 41-46 см. Вага дасягае 76 грамаў. Перад самым нашым прыездам быў дождж. Ён збіў звычайны графік кажаноў і ніводная гіганцкая вячэрніца ў сеткі не трапіла. На наступны дзень спрабуем адлавіць кажаноў з дупла. Звычайна кажаны выбіраюць старыя трухлявыя дрэвы, на якія небяспечна ўзбірацца. Але одно дупло аказалася ў жывым дрэве, праўда, на 10-метровай вышыні. Роман Шкабара, валянтэр аховы птушак бацькаўшчыны, са страхоўкай узлазіць на сасну, каб замацаваць на дупле самаробную плястыкавую пастку. Па чарзе з дупла вылазяць 4 кажаны. 3 з іх ужо былі акальцаваныя. Агулам за 4 гады ў ваколіцах Старога Жадзіна акальцавалі 11 гіганцкіх вячэрніц. Александра Ларченка працуе ў Акадэміі навук. Яна адна з некалькіх прафесійных даследчыкаў кажаноў у Беларусі. З кожнага яна бярэ генетычную пробу крыла. Тут специальный прибор, называется панчер, для взятия проб из перепонки крыла. Это все достаточно гуманно. Летучие мыши это практически не вредит, потому что у них очень сильная регенерация. И дырочки, которые мы сейчас оставим у нее на крыле, затянутся буквально за 2 дня полностью. У мінулым годзе і сёлета мы выкарыстоўваем такія новыя сучасныя тэхналогіі, якія дазваляюць атрымліваць каардынаты ад месца перамяшчэння гэтых кажаноў. Мантуем такія адмысловыя перадатчыкі, якія запісваюць каардынаты, і пасля мы гэтыя каардынаты атрымліваем, а перадатчык сам ён адвальваецца праз пэўны час. Калі кажана замералі і апісалі, яго выпускаюць. У адрозненне ад птушак кажаны не лятуць проста з рук. Яны падымаюцца па дрэве і саскокваюць ужо адтуль.